Ад старабеларускага статута і народнай казкі да IT-праектаў, які б не быў час і умовы, яна заўжды знаходзіць месца ў нашым жыцці і, галоўнае, у сэрцы. Яе мы пранеслі праз стагоддзі, яна наш культурны код і сімвал незалежнасці, тое, што адрознівае ад іншых, вяртае да каранёў і стварае модныя тренды. Пяшчотная, пявучая, мілагучная. Усе эпітэты менавіта пра яе. Як вы ўжо, спадзяюся, здагадаліся, наступныя паўгадзіны прысвяцім нашай роднай мове. Якая беларуская мова сёння і якой яна будзе заўтра, дакладна ведае навука. І ў гэтым пытанні яна, вядома, побач. Мяне завуць Кацярына Берэцкая. Вітаю вас і сёння ў праграме. Ад афіцыйных дакументаў да шэдэўраў літаратуры, чым адметны шлях беларускай мовы. Адкуль узялося аканне-яканне, адкажа эксперт. І што знаходзяць фальклорныя экспедыцыі, сакрэты мясцовых гаворак у сюжэце маіх калег. Купала, Колас, Караткевіч і шмат іншых. Беларуская мова асацыіруецца перш за ўсё з імёнамі тых, хто ўзняў нашу культуру на надзвычай высокі ўзровень. Аднак мала хто памятае, што сапраўдная папулярнасць яна мела яшчэ за стагоддзі да таго. Прапаную даведацца, з чаго ўсё пачалося. Гісторыя беларускай мовы пачалася каля 7-га стагоддзя нашай эры, калі нашу тэрыторыю актыўна засялялі крывічы, дрыгавічы і радзімічы. Ужо тады для мясцовых дыялектаў былі характэрны дзеканне і цеканне, якія пазней сталі візітнай карткай беларускай фанетыкі. У перыяд Кіеўскай Русі пра маці пісьмовай беларускай мовы ўжо існавала ў двух варыянтах – царкоўна-славянскім і пісьмова-справавым. Старабеларуская мова стала мовай дакументаў і самых значных кніжных помнікаў эпохі сярэднявечча і адраджэння. У 1517 годзе на старабеларускай мове Францыск Скарына выдаў першую друкаваную усходнеславянскую біблію. А ў 1529 на ёй жа быў створаны першы усходнееўрапейскі звод законаў – статут Вялікага княства Літоўскага. Пасля Люблінскай уніі перыяд росквіту беларускай пісьменнасці паступова змяніўся заняпадам. На нашых землях актыўна распаўсюджвалася мова польская. Беларуская захоўвалася пераважна ў вуснай форме сярод сялян. Падзелы Рэчы Паспалітай не палепшылі сітуацыю, замест польскай афіцыйны статус атрымала руская. З 19-га стагоддзя, дзякуючы вядомым пісьменнікам, сярод якіх Вінцэнт Дунін Марцінкевіч, Францішак Бахушевіч, Якуб Колас і Янка Купала, беларуская мова пачала ажываць. Заклаўся падмурак сучаснай літаратурнай нормы. Да таго ж, у 1918-м Браніслаў Тарашкевіч стварыў беларускую граматыку для школ, фактычна першую сістэму правіл і афіцыйны падручнік. У перыяд БСР беларуская мова атрымала статус дзяржаўнай, адбываўся ўздым беларускамоўнай адукацыі, навукі і літаратуры. Па-беларуску выходзілі газеты і радыёпраграмы, друкаваліся кнігі. Аднак з другой паловы 30-х развіццё беларускай мовы было пастаўлена на паўзу. Агульнай мовай Саюзу стала руская. Пасля выхаду з СССР адбыўся новы ўздым нацыянальных настрояў. У 91-м беларуская мова стала дзяржаўнай мовай незалежнай Беларусі. Сёння, у 21-м стагоддзі, беларуская мова суіснуе з рускай, якая з 1995-га мае статус другой дзяржаўнай. Тым не менш, яна актыўна вывучаецца ў школах і развіваецца, і, як паказваюць апытанні, менавіта беларускую мову большасць нашых людзей па-ранейшаму лічаць роднай. Нягледзячы на ўсе выклікі, беларуская мова застаецца галоўным сімвалам нашай нацыянальнай самабытнасці. Якія цікавыя праекты з ёй звязаныя сёння ствараюць беларускія вучоныя, высветлім разам з госцем. З намі ў студыі дырэктар Інстытута мовазнаўства імя Якуба Коласа, Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі Ігор Капылоў. Ігор Лявонович, добрый дзень. Добрый дзень.
У якім стане, на ваш погляд, як спецыяліста, знаходзіцца зараз наша родная мова? Вельмі шмат думак, меркаванняў, асабліва ў інтэрнэце. Я пачаў бы не з нашай мовы, а ў цэлым з моўнай сітуацыі ў свеце. Таму што сёння па падліках ученых, специалистов ЮНЕСКО у свете наличивается 7146 мов. Это, здаецца, даволі много для нашей невялікай планеты Земля. Но, насамрэч, працэсы адбываюцца вельмі імкліва, інтэнсіўна. Я маю на ўвазе працэсы, што тычыцца знікнення моў. Вось толькі на працягу другой паловы мінулага стагоддзя з лінгвістычнай карты свету знікла 600 моў. А ўжо ў гэтым стагоддзі працэсы больш інтэнсіўна адбываюцца. І кожны месяц або раз на 2 тыдні знікае адна мова. Што тычыцца нашай роднай мовы, як вы сказали, тут трэба таксама звярнуцца да гісторыі, таму што мова – это люстэрка жыцця народа. І тыя складаныя перипетыі лёсу беларусаў, яны не маглі не адлюстравацца ў мове. Але па звестках апошняга перапісу насельніцтва беларускую мову назвалі роднай больш за 5 мільёнаў жыхароў нашай краіны. Што тычыцца, якая колькасць насельніцтва размаўляе па-беларуску, то назвалі амаль 2,5 мільёны чалавек. Што значит 2,5 миллиона человек? Это амаль 2 Эстонии, и это амаль Литва. Так что, здавалася б, не так дрэнна у нас з беларускай мовай. Што тычыцца дзяржавы, дзяржава аказвае вялікую падтрымку. Ну, вось недавно, у красавіку 2025 года, кіраўніком дзяржавы была падпісана дырэктыва об узмацненні ідэалагічнай работы, і там ёсць спецыяльны пункт, прысвечаны ўзмацненню нацыянальна-дзяржаўнай самабытнасці, фарміраванню ідэнтычнасці, патрыятызму. А як жа патрыятызм, калі мы не будзем ведаць сваю гісторыю, не будзем шанаваць культуру і мову як адзін з найважнейшых элементаў культуры. Акрамя таго, я прадстаўляю дзяржаўную установу інстытут мовазнаўства, які хутка ўжо адзначыць 100-гадовы юбілей. Ось, мы працуем у рамках дзяржаўнай праграмы. Вось мы завершили программу, у рамках якой была подпрограмма «Белорусская мова и литература», подвели вынікі, і вынікі ўражваюць. Толькі на працягу апошняй пяцігодкі было апублікавана 5,5 тысяч публікацый по беларускім мовазнаўстве. 5,5 тысяч. Можете уявіць. Выходзяць сотні дапаможнікаў, слоўнікаў, граматык, мастацкая літаратура, не без дзяржаўнай падтрымкі. Это ўсё за кошт сродкаў рэспубліканскага бюджэту. Игорь Леонидович, вось вы сказали про процессы моўныя ў свеце. Давайте поговорим про тыя ж працэсы у нашай роднай беларускай мовы. Вельмі шмат слоў новых, якія да нас прыходзяць. Вось як гэта ўсё адлюстроўваецца на нашай мове? Мова – это жывы арганізм. І ўсё, што адбываецца вакол у нашым грамадстве, тыя змены, якія адбываюцца і ў палітыцы, і ў эканоміцы, і ў культуры, ўсё знаходзіць адлюстраванне ў мове. Многа запазычанняў. У большасці это англоамерыканізмы. Добра ці не, не будем спяшацца адназначна даваць ацэнку. З аднаго боку, конечно, это вельмі дрэнна, таму што мы павінны імкнуцца захаваць сваю самабытную мову, каб не размывалася мова. Калі ёсць эквіваленты нацыянальныя, навошта нам падмяняць іх? Но з другого боку, калі звярнуцца зноў жа да гісторыі, паглядзець, як гэтыя працэсы адбываліся ў гісторыі, то запазычанні суправаджалі мову на працягу ўсяго этапа яе развіцця. І это натуральна для кожнай мовы. Мы ж не жывём ізалявана. Наша мова беларуская застаецца вельмі мілагучнай. Хачу у вас даведацца, вось аканне, деканне, теканне, тое, што для нас характэрна. Адкуль гэта взялося? Ну, я некалькі слоў скажу адносна мілагучнасці спачатку, таму што у грамадстве існуе думка, што беларуская мова пасля італьянскай знаходзіцца на другім месцы па мілагучнасці. Будзем патрыётамі сваёй краіны, мовы і культуры і будзем пагаджацца з этой думкай. Хаця, шчыра кажучы, такіх спецыяльных даследаванняў я не ведаю, але ведаю тое, што для беларусаў не характэрны кароткія галосныя, як для некаторых заходнееўрапейскіх моў, дзе ёсць кароткія, доўгія галосныя. Для беларусаў не характэрна спалучэнне некалькіх зычнаў. Калі для армяніна
натуральна 5 зычных побач грчан, або ў чэшскай мове 3-4 побач, то для беларуса 2 зычныя ўжо праблема. Поэтому будуць абавязкова галосныя. Так вось, гэтыя галосныя, як і санорныя, яны ствараюць мілагучнасць. А вот што тычыцца акання, якання, дзекання, цекання, зацвярдзел не шипячых і уніскладовая, то пытанне ваше вельмі цікавае і добрае, таму што ўсё это сягае ў вельмі глыбокую старажытнасць, калі яшчэ пра пісьмовую мову ніхто і не думаў. А жылі славянскія плямёны, якія ў 6-7 стагоддзях нашай эры рассяліліся на нашых землях, асіміляваўшы балцкія плямёны, якія тут пражывалі. І ўжо ў той час у мове гэтых плямёнаў назіраліся ўсе ты нашыя асаблівасці мовы. Ігор Лявонович, наша мова і наша гісторыя, наш менталітэт, абавязкова ёсць сувязь, можа быць, прыклады прывядзіце? Што тычыцца таго, што мы сёння маем сваю нацыянальную мову, дзяржаўную мову з высокім дзяржаўным статусам, і мы што сябе пазіцыянуем як беларусы, это дзякуючы мове. Ну а што тычыцца нашай самабытнасці і менталітэту, культуры, я вельмі многа магу прывесці прыклады. У нас вельмі цікавая фразеалогія. Фразеалогізмы нельга перакладаць. У рускай мове свая сістэма, у англійскай свая. Вось, напрыклад, слых на семярых пра тых, хто вельмі добра чуе, чым дрэнна. Або хохлікі дзерці. Кажуць пра чалавека, які любіць зазнавацца, фанаберысты такі чалавек, або скамара коня зробіць. У рускай мове из мухи слона делает. Ну, подобное, але або як у одной кашулі хрышчаны, гавораць пра тых, хто неразлучныя сябры, вельмі блізкія людзі. Што тычыцца менталітэту непасрэдна, ведаю, што у вас цэлы спісак слоў. Так, у мяне ёсць цікавы спіс слоў. Вельмі цікава адлюстравана рыса беларусаў такая, як талерантнасць, памяркоўнасць. Ну, зразумела, што ёсць і памяркоўны, ёсць і мярковы, ёсць падзеллівы, падзельчывы, здзеллівы, дзялімы, пакладлівы, пакладзісты, добры, добраахвочы. Ну, зразумела, што міласэрдны ёсць, нешкадлівый, душевны, дружескі, нескупы, спагадны, скрушны, сходлівы, тараваты, хорошы, хлебасоллівы, шчодры, шчыры і десяткі іншых слоў. Вось характарызуе наш менталітэт, нашу рысу нацыянальную. Тэму асаблівасцяў нашай мовы ў розных рэгіёнах працягнуць мае калегі. Пачатак фальклорным экспедыцыям на тэрыторыі Беларусі паклаў філолаг-славіст і этнограф Яўхім Карскі. Менавіта ён распрацаваў праграму этнаграфічных даследаванняў, якія ўключалі вывучэнне не толькі моўных асаблівасцей беларусаў, але і збор казак, прымавак, паданняў і легенд у вёсках. Потым ён склаў 2 карты. Этнаграфічная карта беларускага племені і этнаграфічная карта беларускага племені беларускія гаворкі. І вось гэтае даследаванне паклалі пачатак яшчэ такой навуцы, якая называецца лінгвагеаграфія. Усе гаворкі ён раздзяліў на 2 групы – мяккаэрыя і цвёрдаэрыя. І ў сувязі з гэтым мы зараз маем 2 дыялекты. Яны называюцца паўночна-ўсходні і паўднёва-заходні. Паміж паўднёва-заходнім і паўночна-ўсходнім дыялектамі знаходзяцца сярэднебеларускія гаворкі. Менавіта яны сталі асновай літаратурнай мовы. Але да асобнага дыялекту іх аднесці нельга, бо яны не маюць дастатковай колькасці характэрных і унікальных гукаў. Нашы студэнты прывозілі матэрыялы таксама з практык, з экспедыцый у свой час. Усё гэта матэрыялы прывезеныя з Драгічынскага раёна. Щось я тобі сказаць маю, щось я тобі сказаць маю, 6 загадак загадаю. Як ти, Галю, отгадаєш, то ти, Галю, моя будеш. Вот. Тут мы бачым, што сказаць, так сказаць. Усе матэрыялы, сабраныя падчас фальклорных экспедыцый, заносяцца ў спецыяльную базу філфака БДУ. Гэты матэрыялы яны апрацоўваюць і здаюць непасрэдна кіраўніку. І пасля гэтага матэрыялы трапляюць у фонд фальклорных матэрыялаў вучэбна-навуковай лабараторыі беларускага фальклору. Аднак гэтыя матэрыялы не захоўваюцца на паліцах, яны становяцца
крыніцамі для наступных даследаванняў. У выніку вучоныя-фалькларысты атрымліваюць матэрыялы для вывучэння старабеларускіх рэцэптаў, абрадавых звычаяў, свят і нават асаблівасцей гардэроба. Да прыкладу, адным з такіх праектаў, які быў рэалізаваны дзякуючы вывучэнню казак, стаў праект, прысвечаны батлейцы. Менавіта гэтыя казкі, якія калісьці былі сабраны студэнтамі філалагічнага факультэта, трапілі на нашу батлейку. І дзякуючы таму, што падчас фальклорных практык у мяне атрымалася шыкоўная магчымасць зрабіць класны праект, прысвечаны нашай беларускай батлейцы. Праект называецца «Казачны куфар», і ён як нельга лепш паказвае, для чаго патрэбны падобныя экспедыцыі для аднаўлення культурнага кода Беларусі. З вами проект «Навука побач». Сёння гаворым пра родную мову далей у нашым выпуску. Ці праўда, што білінгвы разумней за іншых, спытаем у спецыяліста. Ці з'явіцца беларуская нейрасетка, высветлім разам. Не толькі слоўнікі і падручнікі, якія кнігі сёння друкуюць па-беларуску, у нашай рубрыцы «Першы крок у навуку». Мы зноў у нашай студыі. Наш госць, дырэктар Інстытута мовазнаўства імя Якуба Коласа Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі Ігор Капылоў. Ігор Лявонович, сітуацыя білінгвізму. Мы у гэтай сітуацыі жывем, дзве дзяржаўныя мовы. А можа быць, гэта неяк на нас адлюстроўваецца? На сёння у нас на дзяржаўным узроўні замацаваны дзве мовы. Это дэмакратычны спосаб, потому что моўнае пытанне, оно вельмі непростае, складанае. Моўнае пытанне часам служыць прычынай канфліктаў, а то і войнаў, поэтому это таксама трэба ўлічваць. І хочу зноў жа азначыць нашу памяркоўнасць і талерантнасць, што у нас ніколі ў гісторыі Беларусі не было канфліктаў на моўнай глебе. Это вельмі важно. А что тычыцца білінгвізму, это добра, несумненна, потому что чым больш, як казаў класік беларускай літаратуры, чым больш чалавек ведае моў, тым больш ён чалавек. І чытаць слоўнікі, напэўна, таксама там адразу дзве. Вось з'явіўся электронны слоўнік беларускіх гаворак. У чым спецыфіка гэтага праекту? Зводны слоўнік беларускіх народных гаворак яшчэ не з'явіўся. Это вельмі складаная праца, але я ўпэўнены, што з'явіцца, над ім вядзецца праца інтэнсіўна. Што ён уяўляе сабой? Пачынаючы з пасляваеннага часу, ужо амаль 75 гадоў нашы вучоныя-дыялектолагі выязджаюць у экспедыцыі ў розныя рэгіёны Беларусі. Дзяржава на гэта сродкаў не шкадуе. Вось, мы можам паехаць у любыя рэгіёны, сабраць цікавы матэрыял, і такого матэрыялу сабрана вельмі многа. Унікальная калекцыя. З усіх рэгіёнаў Беларусі зразумела, што гаворка на Піншчыне, гаворка на Дубровішчыне кардынальна адрозніваецца. І сёння у нас створаныя слоўнікі дыялектныя па розных рэгіёнах. Напрыклад, тураўскі слоўнік у 5 тамах, слоўнік гаворак паўночна-заходняй Беларусі і пагранічча, слоўнік Брэшчыны, Віцебшчыны па ўсіх рэгіёнах. Створаны хрыстаматыі. Вось па выніках экспедыцыі апрацоўваюцца запісы, ствараюцца хрыстаматыі, а электронны зводны слоўнік тут ставіцца на мэце ўсё, што адлюстравана ў слоўніках, у хрыстаматыях, усё, што сабрана за многія гады экспедыцыі, змясціць у адзін электронны рэсурс. Нацыянальны корпус беларускай мовы. Што гэта такое і чым ён карысны ў лічбавую эпоху? Нацыянальны корпус беларускай мовы – это унікальны электронны рэсурс. Это алічбаваныя тэксты розных жанраў, розных стыляў. Карацей кажучы, усё, што надрукавана на беларускай мове, алічбоўваецца, апрацоўваецца пры дапамозе спецыяльнай праграмы, якая дазваляе выкарыстоўваць у залежнасці ад сваіх патрэб вось гэтыя электронныя тэксты. Наш корпус на сёння налічвае прыкладна 1,5 мільярда словаўжыванняў. Это вельмі вялікі электронны рэсурс. Акрамя таго, яшчэ ёсць электронная база, якая налічвае 265 тысяч слоў, электронная. І вось там даецца поўная характарыстыка кожнага слова. І спражэнне дзеясловаў, і канчаткі назоўнікаў. І это
электронны рэсурс, но калі б мы его перевялі ў папяровы фармат, мы б мелі 60 томоў вялікага фармату слоўніка. Это адзін з найбуйнейшых слоўнікаў свету. Спецыялісты кажуць, што ён уваходзіць у 30-ку самых вялікіх слоўнікаў свету. Вы до нас прыйшлі непасрэдна вось з гэтай кнігай. Раскажыце, што гэта? Я прыйшоў з новай кнігай, адносна, называецца «Беларуская мова ад А да Я». Калі мы працавалі над этой кнігай, то мы ставілі на мэце падрыхтаваць навукова-папулярнае выданне, якое будзе карысна не толькі спецыялістам, настаўнікам, даследчыкам, але будзе цікава ўсім, хто цікавіцца нацыянальнай мовай, незалежна ад узроўню і сацыяльнага статусу. Даецца інфармацыя, ось тут у прыватнасці даецца інфармацыя, як пісаліся нашы літары, пачынаючы з 11 па 18 стагоддзя, як менялася напісанне. Пасля даецца інфармацыя, а калі з'явіўся алфавіт у беларусаў, а калі з'явіўся апостраф, а калі з'явілася уніскладовая. Шмат цікавых фактаў. Напрыклад, калі ўзнікне пытанне, а колькі слоў у беларускай мове, кніга дапаможа. Вы там атрымаеце адказ, што больш за 500 тысяч слоў. Што такое трасянка? Дзякуючы каму з'явілася это слово. Ну, я не буду ўжо ўсе таямніцы адкрываць. Я думаю, што хто зацікавіцца. Трэба набыць і прачытаць. Так, так. І, напэўна, апошняе пытанне нейрасетка. Вось ёсць ли сэнс рабіць беларускамоўную? Як вы лічыце? Я заўсёды падкрэсліваю, што задача нашага інстытута захаваць і развіваць тыя традыцыі, якія заклалі папярэднікі 100 гадоў назад, але разам з тым ісці ў нагу з часам. А як сёння без штучнага інтэлекту? Конечно, трэба ставіцца крытычна. Штучны інтэлект не павінен падмяняць чалавека. Не напіша штучны інтэлект все-таки мастацкі твор лепш за паэта. Не намалюе карціну, калі намалюе, то там не будзе душы. Но што тычыцца мовы, то мы выкарыстоўваем сучасныя тэхналогіі і ў прыватнасці нейрасеткі. Што я маю на ўвазе? Для нас вельмі актуальна распрацоўка спецыяльных праграм пры дапамозе нейрасетак, якія дапамогуць нам расчытваць, расшыфроўваць друкаваныя і рукапісныя старажытныя тэксты. І вось мы ўжо распрацавалі аўдыёкорпус. Што такое аўдыёкорпус? Это таксама пры дапамозе нейрасетак спецыяльная праграма, якая дазваляе расчытваць тэкст. Дыялектолагі многа ажыццявілі запісаў дыялектнай мовы, а пры дапамозе нейрасетак мы можам гукавы фон конвертаваць у запісы. І вось паглядзелі, што амаль без памылак. Або расчытваюць рукапісныя тэксты. Тэксты Максіма Богдановича, яго даволі недрэнны быў почерк, аўтографы пісьменнікаў. Вось это вельмі важна. Мы стварылі сінтэзатар беларускага маўлення. Ну, першую чаргу для тых, хто хоча карыстацца беларускай мовай, але мае пэўныя фізічныя абмежаванні. Або проста хоча атрымаць грошы ў банкамаце з агучваннем. Вось. Або аўдыёгід па-беларуску. Вось это таксама выкарыстоўваюцца нейрасеткі. Ігор Лявонович, дзякую вялікі. Поспехаў вам і вашым калегам. Дзякуй. А мы працягваем. Мой юны калега Потап Мацкевіч вырашыў пагартаць сучасныя беларускамоўныя кніжкі, а таксама даведацца, як іх ілюструюць і рыхтуюць да друку. Глядзім наш сюжэт. Сёння я паспрабаваў сябе ў ролі студэнта Беларускага дзяржаўнага тэхналагічнага універсітэта і даведаўся, як менавіта праходзіць вучоба ў тых, хто вучыцца ўжо не першы год. Іх працы не тэорыя, а практыка. Я могу сказать, какую книжку я выбрала для дипломной работы. Она называется «Ласунки сада, огорода, лесу». Это вучебное выдание для детей молодшего возрасту. Это такі цікавы ілюстраваны атлас, там будзе много ілюстрацый і будзе для дзяцей паведамляцца, якія расліны ёсць у Беларусі. І гэта рэальны праект, які выконваецца па заказу выдавецтва адукацыі і выхавання. Гэта рабочы сшытак па прадмету «Моя радзіма Беларусь. Чалавек і свет». І здесь я яго верстаю. А як называецца ваша дыпломная работа і што трэба ведаць і ўмець, каб выканаць яе якасна? Моя дипломная работа называется «Редакторская подрыхтовка выдания для детей по экологии Беларуси». І кожна кніга павінна быць у першую чаргу цікавай, а яшчэ лепш інтэрактыўнай.
кніжка, у якой нешта будзе варушыцца, нейкім чынам круціцца, да, уключацца, выключацца. Такім чынам, каб дзіця ўзаемадзейнічала з гэтай выданнем, як быццам бы з прадметам. Гэта важна. Да? І калі мы будзем гаварыць пра фарматы выданняў для самых маленькіх чытачоў, то гэта найхутчэй будуць такія буйныя фарматы, вялікія кнігі, такого павялічанага памеру. Ну і добра, калі ёсць нейкая цікавая форма. Вось, напрыклад, кніжка-перакрутка, калі можна чытаць з гэтага боку, а потым можна чытаць з гэтага. Педагогі універсітэта падаюць прыклад і могуць пахваліцца сваімі навуковымі працамі. Паняцце беларуская кніга – гэта любая кніга, якая выдадзена ў нас в Беларусі. Гэта кніга, дзе аўтарамі з'яўляюцца нашы супляменнікі, беларусы. Гэта кніга, дзе выдаўцамі з'яўляюцца нашы землякі, беларусы. А кніга на беларускай мове, недавно, якраз у нашым тэхналагічным універсітэце, я дачыніўся да такого праекта, як пераклад на беларускую мову кнігі «Запаветнае сказанне манголаў». Гэта кніга эпас, мангольскі эпас, які расказвае пра Чынгісхана. Такія матэрыялы вельмі важныя, бо дапамагаюць нам, простым чытачам, разумець культуру іншых дзяржаў. Гэта значыць, універсітэт не толькі захоўвае свае старыя традыцыі, але і вывучае іншыя. Ваш факультэт называецца «Прынт-тэхналогій і медыякамунікацый». А яшчэ я чуў такое – факультэт паслядоўнікаў Францыска Скарыны. Чаму так? Ну, такая назва факультэта і такі імідж, ён звязаны з тым, што мы у адукацыйнай прасторы Рэспублікі Беларусь адзіныя, хто рыхтуе спецыялістаў па спецыяльнасцях, звязаных са стварэннем кнігі. Мы рыхтуем спецыялістаў па ўсіх накірунках падрыхтоўкі кнігі. Ад ідэі, ад зместу, ад яе увасаблення ў натуры, а таксама тэхналогій, якія дазваляюць гэтыя кнігі друкаваць. У друк ідуць самыя розныя жанры. Нярэдка ілюстрацыі да іх. Дарэчы, таксама робяць студэнты. Гэта творчасць, для ацэнкі якой прямо ў навучальным корпусе ёсць вялікая чытальная зала. Шматлікія класікі беларускай літаратуры стагоддзямі упэўнена сцвярджалі: без мовы няма народа. Якуб Колас называў мову найвялікшым багаццем, Іван Меліш скарбам, які трэба паважаць, а Янка Сіпакоў хіміяй і фізікай, гісторыяй і батанікай, эканомікай і культурай таго, што завецца нацыяй. Таямніцы гісторыі беларускай мовы, яе сучаснасць і будучыню абмяркоўвалі сёння ў праекце «Навука побач». Да хуткай сустрэчы ў эфіры.